Бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу. Гэта я, Тацяна Немчанінава, заўсёды чым-небудзь незадаволеная, на што-небудзь скарджуся і наракаю. Знаёма вам такое? Будзем разбірацца сёння з гэтай праблемай. Спачатку праверым 5 спосабаў, якія дапамогуць пазбавіцца ад нараканняў. Потым пачытаем гісторыю з Бібліі, хто там шмат скардзіўся і што з гэтага сталася. А напрыканцы падзялюся з вамі яшчэ адной цудоўнай кнігай і гульнёй, якая проста даб'е гэта бу-бу-бу, і яно больш ніколі да вас не вернецца. Запрашаю вас на утульную і карысную тэрыторыю жанчын надзеі. Жанчыны надзеі. Вітаю, дарагія дзяўчынкі! Я, Тацяна Немчанінава, ледзьве дачакалася нашай сустрэчы. Як прайшоў ваш тыдзень? Ведаю, што жыццё няпростае, але тут вы ў бяспецы. Гэта прастора пра жанчын і для жанчын. Тут мы дзелімся сваімі хваляваннямі, сваімі дасягненнямі, дапамагаем адна адной сваім досведам ці прыняццем. Часам проста выслухаць – гэта істотная дапамога. Тут вам заўсёды рады. Перадача для тых, хто створаны натхняць і свяціць. Не губляць надзеі і дарыць яе іншым. Літаральна перад запісам сустракалася з сяброўкай, і што б вы думалі, мы рабілі? Можа, дзяліліся смачнымі рэцэптамі, радаваліся таму, што маем, і маліліся падзякай? Не. Скардзіліся на быт, непаслухмяных дзяцей, стомленасць, загружанасць, часовыя складанасці і сур'ёзныя непрыемнасці. А ў вас ёсць такая патрэба? Як справіцца з праблемамі, якія прымушаюць нас скардзіцца? З гэтым і будзем разбірацца. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына. Прадмова да Бібліі. Лекі для цела. Вам падаюцца бясконцамі вашыя штодзённыя абавязкі? Толькі што перамылі ўсё бруднае адзенне, і вось яго стала яшчэ больш. Зусім няма часу для сябе. Ніхто не шануе тое, што вы робіце. А калі вы яшчэ ходзіце на працу, як магчыма гэта ўвогуле ўсё сумяшчаць? Калі вы адчуваеце сябе так, ведаеце, вы не самотныя. Часам я так моцна стамляюся, што пачынаю бурчэць і скардзіцца. Наракаю мужу на дзяцей, дзецям на мужа. Але ці дапамагае гэта змяніць сітуацыю? Наадварот, ніхто не пачуваецца шчаслівым ад майго ныцця. Я і сама ў тым ліку. Скаргі не дапамагаюць вырашаць праблемы. Яны толькі дадаюць напругі ў адносінах. Прапаную 5 спосабаў, каб вырашыць праблему наракання. Карыстацца можна усімі адразу, выбраць некаторыя ці паспрабаваць хаця б адзін. Першае – малітва. Другое – размовы. Трэцяе – планаванне. Чацвёртае – пазбавіцца ад перфекцыянізму. Пятае – прасіць дапамогі. Давайте разбірацца з першым пунктам – малітва. Насамрэч, гэта абавязковы крок для вырашэння любой праблемы. Размаўляйце з Ісусам. Даверце яму свае клопаты і немачы. Не можаце стрымлівацца ад скаргаў? Так і скажыце: Ісус, не магу, цяжка мне. Калі выказваю, лягчэй становіцца. Можна я табе ўсё скажу? І расказвайце свайму найлепшаму сябру. Усё выгаворвайце, каб мужу нічога не засталося. Але і з мужам размаўляць трэба. Калі эмоцыі спадуць, пройдзе пар, спакойна данясіце яму, што вас бянтэжыць і як бы вы хацелі гэта выправіць. Тое самае з дзецьмі. Калі вы незадаволены іх паводзінамі, размаўляйце, раскажыце, што адчуваеце, абмяркуйце іх абавязкі, усталюйце выразныя правілы, прагаварыце пакаранні за іх парушэнні. Гэта быў другі спосаб рашыць праблему наракання – размовы. Трэці – планаванне. Пішыце план на дзень з вечара ці да сняданка.
Упісвайце ўсе справы, у тым ліку прыняцце ежы, тэлефонныя званкі і час адпачынку. Пазначайце прыярытэтныя справы, якія абавязкова выканаць сёння, і тыя, што могуць пачакаць да заўтра. Напрыклад, у вашага дзіцяці заўтра кантрольная, а вы хочаце яшчэ пыл у хаце працерці. Згадзіцеся, пыл можа пачакаць. Правілы складання плану на дзень. Спачатку напішыце 2-3 апорныя пункты, самыя галоўныя. Вакол іх прапісвайце дробныя. Добра мець спіс запасных спраў, не прывязаных да канкрэтнага дня. Імі можна заняцца, калі нешта пойдзе не так, і вызваліцца дадатковы час. А яшчэ, каб больш паспяваць і менш стамляцца, тайм-менеджеры раяць часта змяняць від дзейнасці. Напрыклад, прасаваць не больш за 30 хвілін. Потым пераключыцца на пыл. Падлогу мыць таксама часткамі па 20-30 хвілін, а паміж імі рабіць разнастайныя кароткія справы. Правіла памідора паходзіць ад куханнага таймера ў выглядзе гэтай ягады. Можна заводзіць яго ці засякаць на гадзінніку. На кожныя 25 хвілін працы прыходзіцца 5 хвілін адпачынку. 25 хвілін толькі працуем, без соцсетак, кавы, перакусаў, размоў. Потым 5 хвілін адпачынку ў любым выглядзе. Можна адказаць у месенджерах, пачытаць навіны ці з'есці смачняшку. Роўна праз 5 хвілін засякаем чарговыя 25 хвілін працы. Быць жанчынай – дар Божы. Ёсць яшчэ адна прычына, якая прымушае нас часта скардзіцца. Мы, жанчыны, хочам быць ва ўсім ідэальнымі. Укладаем усе свае сілы ў тую працу, якую выконваем, і жадаем атрымаць адпаведны вынік. Але праўда ў тым, што вам не трэба быць супермамай, супергаспадыняй, ідэальным кухарам. Часам можна дазволіць дзецям мульцікі, набыць гатовы абед у краме, а самой паляжаць з любімай кніжкай, ці проста падрамаць нават. Мы занадта шмат ад сябе патрабуем, і жудасна пачуваемся, калі не справіліся. Выключайце унутранага перфекцыяніста. Рабіце па хаце тое, што можаце. І вучыцеся адкладаць некаторыя справы на заўтра. Важнае ўменне прасіць дапамогі. Ніхто не адсочвае, колькі ўсяго вы выконваеце. Справы жанчыны становяцца заўважнымі толькі тады, калі яна іх не робіць. Не прымушайце сваіх хатніх быць тэлепатамі і не навальвайцеся з абвінавачваннямі. Пагаварыце не тады, калі ўжо стаміліся, і гэта гучыць як скарга, а да гэтага выказваючы просьбу. Патлумачце, чым яны могуць дапамагчы. Замацуем. Чым больш мы наракаем, тым горшая атмасфера ў сям'і. Задаволеныя вы, задаволеныя і астатнія. Такім чынам, ёсць 5 спосабаў справіцца са скаргамі. Першы – малітва. Вылівайце эмоцыі Господу, а не мужу. Другое – размовы. Не цярпіце да апошняга, даносьце блізкім словамі свае пачуцці і жаданні. Трэцяе – планаванне. Пішыце падрабязны план дня да яго наступлення і карыстайцеся тэхнікай памідора. Чацвёрты спосаб – пазбаўцеся ад перфекцыянізму. Не імкніцеся зрабіць усё ідэальна. Рабіце як можаце і максімальна спрашчайце задачу. Пяты спосаб – прасіце дапамогі. Агучвайце сваім блізкім, што яны могуць зрабіць для вас ці замест вас, і не прыдзірайцеся да вынікаў іх працы. Чым больш вы арганізуеце свае справы, тым больш часу застанецца на адпачынак. Дзеці не запомняць, наколькі прыгожа вы сервіравалі стол, як часта мылі падлогу, але запомняць, як вы разам гулялі ў настолкі, чыталі кніжку ці казыталіся ў ложку. Час – каштоўны падарунак.
хай спеви льються з вуст нам. Час стать перед ним таким, як ёсць. Час прийде, Бога визнає кожний язик, і кожне колено впаде. От Бога вознагорода чекає тих, що вибрали тебе. Час славу знять Ісусу. Час серце отдать цару царом. Час хай спеви льються з вуст нам. Час стать перед ним таким, як ёсць. Час прийде, Бога визнає кожний язик, і кожне колено впаде. От Бога вознагорода чекає тих, що вибрали тебе. Час прийде, Бога визнає кожний язик, і кожне колено впаде. От Бога вознагорода чекає тих, що вибрали тебе. Прийде, Бога визнає кожний язик, і кожне колено впаде. От Бога вознагорода чекає тих, що вибрали тебе. Час прийде, Бога визнає кожний язик, і кожне колено впаде. От Бога вознагорода чекає тих, що вибрали тебе. Час славу знять Ісусу. Час серце отдать цару царом. Час хай спеви льються з вуст нам. Час стать перед ним таким, як ёсць. Час. У гэтай кнізе усе лекі для душы і цела у поўнай меры знойдзеце. Францыск Скарына, прадмова да Бібліі. Лекі для душы. Гэта перадача жанчыны надзеі, мяне завуць Таццяна Немчанінава. Мы працягваем размову пра тое, чаму скаргі не дапамагаюць вырашаць праблемы. Зараз мы разбярэм біблійную гісторыю пра людзей, якія ўвесь час скардзіліся, і тое, што з імі стала. Язэп, якога браты прадалі ў рабства, і яго сям'я моцна памножыліся ў Егіпце. Ізраільцяне сталі шчаслівымі і паспяховымі ў чужой краіне. Калі фараон заўважыў іх росквіт, ён убачыў у гэтым пагрозу для сваёй дзяржавы і вырашыў паслабіць іх цяжкімі працамі. Ён абыходзіўся з Божым народам як з рабамі і напоўніў жыццё ізраільцян горыччу. Больш за тое, егіпецкі фараон вырашыў забіваць усіх народжаных хлопчыкаў. Праз нейкі час ад безвыходнага гора ізраільцяне залямантавалі да Бога. Яны прагнулі вызвалення з рабства. Бог пачуў іх.
Ён абраў Майсея, каб той вывеў габрэяў з Егіпта. Господ загадаў Майсею пайсці да фараона і прасіць адпусціць ізраільцянаў. Але жорсткі фараон адмовіўся. Праз гэта Бог пасылаў усё цяжэйшае і цяжэйшае пакаранне на Егіпет. І ў той жа час клапаціўся пра ізраільцянаў, свой народ. Ім ён з'яўляў цуды. Калі егіпцяне убачылі праяву сілы Божай, яны моцна спалохаліся і не проста адпусцілі, але паспешліва выгналі ізраільцян. Мяркую, вы ведаеце гэтую гісторыю, але я падрабязна пераказваю яе, каб мы разам убачылі, як няпроста далася воля ізраільцянам. Напэўна, на пачатку яны моцна цанілі яе. Па дарозе ў Ханаан, зямлю абяцаную, Бог даваў народу ежу, ваду, абараняў яго. Але чалавеку заўжды чагосьці не хапае. Шлях быў сапраўды складаным, ежа аднастайнай, будучыня незразумелай, і габрэі зноў пачалі скардзіцца. На пасілак, на свайго лідара Майсея, недахоп вады. Яны прыгадвалі егіпецкі часнык і цыбулю, якіх цяпер не было ў пустыні. І уявіце сабе, дзеля іх гатовыя былі вярнуцца ў рабства. Яны змясцілі фокус сваёй увагі з цудаў і перамог, якія ім даў Бог, на тое, чаго не ставала. Ці робіце вы так жа ў сваім жыцці? Я прызнаюся часта. І гэтай гісторыяй Бог аблічае мяне перш за ўсё. Як габрэйскі народ у пустыні, я не заўважаю дабраславенні і скарджуся на цяжкасці. Я зараз не змяншаю праблемы, з якімі сутыкаліся габрэі ў пустыні. Яны сапраўды былі, гэта факт, але ўрэшце рэшт з імі быў сам Бог. Ён ішоў з імі праз усю пустыню. Дзяўчаткі, дарагія, у кожнай нашай асабістай пустыні Бог заўжды побач. Ён большы за любую праблему, ён большы за саму пустыню, ён значна большы за часнык, па якім мы так плачам. Якім бы цяжкім ні было для вас жыццё, у першую чаргу думайце пра тое, што ў ім добрага. Можа быць, гэта здароўе, дом, адзенне, сям'я, смачная вячэра, фільм, які вы учора разам глядзелі. Бог стварыў вас і клапоціцца пра вас. Ён дае вам усё неабходнае для жыцця, таму што любіць вас. Калі вы працуеце, не забывайцеся, што гэта ён даў вам працу. Дае вам сілы і працаваць, і адначасова мудрасць клапаціцца пра свой дом. І гэта толькі некаторыя з тых добрых рэчаў, якія Бог даў вам. Проста прысядзьце і падумайце пра іх. Вы знойдзеце шмат таго, за што можна падзякаваць Господу. У вас проста не застанецца часу на скаргі. І калі ўжо Бог паклапаціўся пра нашыя штодзённыя патрэбы, то тым больш ён клапоціцца пра наш духоўны рост. Усе мы здзяйснялі няправільныя ўчынкі ў сваім жыцці. Прыносілі пакуты іншым і пакутвалі самі. Грэх прыносіць боль. Але Бог так любіць нас, што хоча наблізіць нас да сябе. Ён хоча, каб мы мелі жыццё без пакут. Таму паслаў свайго адзінага сына ў свет памерці за нашыя грахі. Ісус быў распяты, пахаваны, але на трэці дзень уваскрос. Толькі асэнсуйце, які складаны план Бог прыдумаў, каб паклапаціцца пра нас. На пачатку праграмы мы размаўлялі пра тое, што мамы часам моцна стамляюцца ад сваіх дзяцей. Але ўсё адно мы працягваем клапаціцца пра іх. У нагорнай пропаведзі Ісус сказаў: «Дык калі вы, будучы злымі, умееце добрыя дары даваць дзецям вашым, тым больш Айцец ваш, які ў небе, дасць добрае тым, што просяць у яго. Не забывайцеся, што ён у вас крос, Ісус жывы, і ён можа дапамагчы нам. Таму замест таго, каб скардзіцца сяброўцы ці мужу, давярайце свае сакрэты Ісусу. Давайце разам памолімся. Дарагі Господ, дзякуй Табе за тое, што Ты так моцна палюбіў нас і штодня клапоцішся пра нас. Я прыношу перад Табой усіх жанчын, якія зараз слухаюць нашу перадачу.
Я прашу Тебя адказаць на малітву кожнай і адказаць на іх патрэбы. Ісус, калі ласка, дай кожнай з нас удзячнае сэрца і дабраславі кожны дзень нашага жыцця. Слава Табе і хвала. Амен. Як вы зараз пачуваецеся? Гэта неверагодна, але да мяне прыйшла палёгка. Мы з вамі доўга абмяркоўвалі скаргі і нараканні, і, па шчырасці, гэта не вельмі прыемная размова, але на выніку прыйшлі да таго, што чым менш у жыцці скаргаў, тым яно цудоўней. І ў мяне ажно камень з душы зваліўся. Спадзяюся, вы таксама гэта адчулі. Слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Почався день зранку, сонця встала, і час співать Тебе і знов, що б ні було і що б ні чекала. Дай мені співать і покуль прийде ноч. Бога добра слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Ти щодрий на любов, повольний в небі, великий, вечний, добрий ти, про ласку Твою обвещу я у спеве. По 10 тисяч я знайду причин, Бога добра слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Бога добра слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я. Ось прийде день, коли вже сил не стане, і час наблизиться конца моего. Тебе, душа моя, співать протягне. І 10 тисяч годи звиш того. Бога добра слави, о моя душа, славу святое ім'я, як ніколи співай, о душа, слава Божає ім'я.
Скарбонка. Мне захацелася зрабіць вам падарунак, парэкамендаваць твор, які навучыць цаніць тое, што маеце. Кніга «Паліяна», якую напісала Элінор Портер, распавядае пра маленькую дзяўчынку з цяжкім лёсам, але вельмі светлай душой. Паліяна нарадзілася ў сям'і пастара. Яны жылі вельмі бедна. Малеча марыла пра прыгожую ляльку і спадзявалася атрымаць яе ў пасылцы, якая прыйшла ў місію яе таты перад раством. Але, уявіце сабе, замест лялькі ў скрыні апынуліся мыліцы. Натуральна, дзяўчынка расплакалася. Але тата сказаў, што гэта вялікая нагода для радасці – атрымаць у падарунак мыліцы для зламанай нагі і радавацца таму, што яны табе не патрэбныя. З таго часу дзяўчынка пачала гуляць у радасць і вучыла гэтаму навакольных. Вось што распавядае Нэнсі, служанка паліянінай цёткі, да якой дзяўчынка мусіла пераехаць пасля таго, як страціла сваіх бацькоў. Гэтая дабраславёная ягня даведалася, што я ненавіджу раніцы панядзелка, што для мяне гэта нешта жахлівае. І аднойчы яна сказала мне: «Ведаеце, Нэнсі, я думаю, вы б маглі радавацца раніцам панядзелка больш, чым любому іншаму дню тыдня, бо застаецца цэлы тыдзень да новай раніцы панядзелка». І з таго часу кожную раніцу панядзелка я пра гэта думаю, і яно сапраўды дапамагае, мэм. Чытаючы «Паліяну», я напаўнялася вельмі светлымі пачуццямі. Гэта як лекі, ведаеце, прымаеш і становіцца лягчэй. А потым зноў вяртаешся да звыклага жыцця і зноў наракаеш, зноў забываеш радавацца. І вось аднойчы я вырашыла сама паспрабаваць гульню ў радасць. Знаходзіць яе там, дзе здавалася б радавацца няма чаму. Дарагія дзяўчаткі, гэта не толькі цікавы выклік, але і сапраўды дзейсны метад. Паспрабуйце прымяніць яго ў сваім жыцці. І абавязкова пачытайце «Паліяну». Кніга шмат разоў экранізаваная, можна выбраць фільм. А самае цудоўнае, што ў 2024 годзе кніга «Паліяна» у беларускім перакладзе выйшла ў серыі «Кніжны рысь». Яе можна набыць у кнігарні ці атрымаць поштай. Падрабязней пра месца продажу можаце даведацца ў інстаграм-акаунце «Кніжны рысь». Быць жанчынай – дар Божы. Дарагія дзяўчаткі, дзякуй, што правялі гэты час разам са мной. Сёння мы пазбаўляліся ад нараканняў і вучыліся цаніць кожны момант. Веру, што ў вас атрымаецца замацаваць гэтыя навыкі ў сваім жыцці. Я, Тацяна Немчанінава, ужо чакаю нашу наступную сустрэчу праз тыдзень. А Бог будзе побач з вамі ўвесь гэты час. Давярайце яму і дазваляйце перамяняць ваша жыццё.
Жанчыны надзеі.